Вітаю, у эфіры навіны на Белсаце і каротка пра галоўнае станам на раніцу чацвярга 22 траўня. Расію ноччу масава атакавалі дроны. Мінабароны РФ паведаміла пра 105 збітых беспілотнікаў, 35 з іх над Маскоўскую вобласцю. Пра наступства атакі мясцовай улады нічога не паведамілі. Цягам ночы праз паветраную небяспеку не працавалі аэрапорты Унукова, Дамадзедава і Жукоўскі. Усе яны прымаюць самалёты з Беларусі. Яшчэ 10 дронаў збілі над суседнюю з Масквою Тулай. Там вядома пра некалькі параненых. Пашкоджаныя некалькі жылых дамоў. Усяго за сотні расійскія вайскоўцы зафіксавалі над сваёй тэрыторыяй каля 400 беспілотнікаў. У Вашынгтоне забітыя двое працаўнікоў амбасады Ізраілю. Мужчыну і жанчыну застрэлілі паблізу габрэйскага музею. Паводле інфармацыі паліцыі, забойства адбылося, калі ахвяры пакідалі мерапрыемства амерыканскага габрэйскага камітэту. У гэты час да групы людзей, што стаяла каля ўваходу ў музей, падышоў мужчына і адкрыў агонь. Пасля гэтага нападнік зайшоў у музей, дзе быў затрыманы. У часе арышту ён крычаў «Вызваліце Палестыну». Паводле інфармацыі ізраільскай амбасады, забітыя былі парай і планавалі пабрацца шлюбам. Злачынства асудзіў Дональд Трамп, назваўшы яго праявай антысемітызму. Працадаўцаў абавяжуць правяраць месца жыхарства працоўных мігрантаў для вывучэння умоваў іхнага пражывання. Пра выяўленыя парушэнні наймальнікі абавязаныя паведамляць у кампетэнтныя дзяржаўныя органы. Гэта вынікае з загаду, які учора падпісаў Лукашенка. Таксама загад абавязвае кампаніі, у якіх будуць працаваць замежнікі, тэставаць іх на валоданне расейскай або беларускай мовай. За парушэнне правілаў працадаўцу пагражае адміністратыўная адказнасць, а мігрантам датэрміновае скасаванне працоўнай дамовы і высылка з краіны. Адзначана, што загад не закранае мігрантам з грамадзянствам дзяржаваў чальцоў ЕАЭС. Таксама учора, у дзень салідарнасці з палітвязнямі, у музеі вольнай Беларусі у Варшаве адкрылася выстава «Нічога асабліва новага». На ёй паказаныя асабістыя рэчы беларускіх палітвязняў, перададзеныя ў калекцыю музею. На адкрыцці выступілі прадстаўнікі польскага міністэрства замежных справаў, народнага антыкрызіснага ўпраўлення і былыя палітвязні. Гэта вельмі сумна, што прайшло 5 год і нічога асабліва новага. Вельмі хочацца, каб усе тыя намаганні, якія мы прыкладваем кожны дзень, кожны з нас у рознай ступені, безумоўна, все ж таки далі вынік. У экспазіцыі прадстаўленыя самыя звычайныя побытавыя прадметы, ад турэмнай формы да кубкаў ды алоўкаў. Але кожная рэч мае сваю гісторыю несправядлівага пакарання. Таксама сярод экспанатаў лісты, вершы і гукавыя запісы палітвязняў. Выстава будзе працаваць да канца чэрвеня, уваход вольны. У дзень салідарнасці з палітвязнямі Еўразвяз заклікаў неадкладна вызваліць усіх зняволеных. Заяву з такім патрабаваннем апублікавала Еўрапейская служба замежна-палітычнай дзейнасці. Тым часам у дэмакратычнай супольнасці аднавілася грамадская дыскусія адносна таго, ці варта ісці на перамовы з рэжымам дзеля вызвалення ўсіх палітвязняў. Сваёй думкай на гэты конт у эфіры Белсату падзяліўся кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валер Кавалеўскі. На сённяшні дзень мы бачым, што такія актыўныя намаганні ў гэтай сувязі робяць Злучаныя Штаты, што яны завялі дыялог з рэжымам, зроблена канкрэтная прапанова пра тое, каб зняць санкцыі ў абмен на вызваленне значнай колькасці людзей. І я асабіста падтрымліваю гэты падыход. Наша група, наша ініцыятыва па вызваленню палітычных зняволеных з удзелам Тацяны Хоміч і Волі Гарбуновай таксама працуем у гэтым кірунку. Яйкі ў Беларусі могуць патаннець. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю рэкамендавала знізіць надбаўкі на гэты тавар. Такая прапанова прагучала учора на нарадзе з удзелам найбуйнейшых гандлёвых сетак і Мінсельгазхаршу. Таксама ад гандлёвых сетак запатрабавалі забяспечыць шырокі асартымент курыных яек, а вытворцам праводзіць акцыі на свой тавар. На нарадзе закранулі таксама тэму бульбы. Паводле прагнозу ў Міністэрства сельскай гаспадаркі, праз незвычайна халоднае надвор'е чакаць новага ўраджаю давядзецца да канца чэрвеня. У сувязі з гэтым чыноўнікі і рытэйлеры абмеркавалі захады для змяншэння рызыкі недахопу гародніны і садавіны. Што пастанавілі ў прэс-рэлізе, не гаворыцца. У Нацыянальнай акадэміі навук падрыхтавалі новыя спісы дзікіх жывёлаў і дзікарослых раслінаў для ўключэння ў чырвоную кнігу Беларусі.
У выніку маніторынгавых даследаванняў і дэталёвага вывучэння папуляцыяў пад абарону трапілі 13 відаў жывёлы і 5 відаў раслінаў. Аднак пры гэтым са спісу выключылі 13 відаў дзікай жывёлы і 58 дзікарослых раслінаў. Да канца года выйдзе ілюстраванае 5е выданне чырвонай кнігі. У яго увойдзе інфармацыя пра месцы пасялення, біялогію, метады аховы розных відаў флоры і фауны. Тоттенгем зрабіўся пераможцам футбольнай лігі Еўропы. Гэта першы тытул для каманды за апошнія 17 гадоў. У фінале ў прысутнасці 50 тысяч заўзятараў лонданцы перагулялі Манчестер Юнайтед з лікам 1-0. Адметна, што ў вырашальным матчы сустрэліся далёка не самыя моцныя каманды англійскай прэм'ер-лігі. Манчестер ідзе на 16-й пазіцыі, Тоттенгем на 17-й. Гэтую перамогу каманда з паўночнага Лондану гарантавала сабе ўдзел у лізе чэмпіёнаў наступнага сезону. А вось Юнайтед сёлета застаецца без трафеяў, а ў наступным сезоне яшчэ і без еўракубкаў. У жывым эфіры мы каротка расказваем самыя актуальныя навіны, а нашыя калегі з інтэрнэт-старонкі belsat.eu грунтоўна разбіраюць для вас самыя важныя тэмы. Гэтак яны задаліся пытаннем, дзе прадуктовы набор таннейшы ў Беларусі ці Польшчы. Ды правялі ўласнае расследаванне. Цалкам яго можна пачытаць на сайце нашага тэлеканалу. Для эксперыменту абралі крамы вядомых гандлёвых сетак. У Беларусі гэта Санта, у Польшы Лідаль. У прадуктовы кошык уваходзілі наступныя тавары: макарона, смятана, сыр, курынае філе, малако, масла, тварог, бананы, пачак гарбаты. У выніку такі кошык з прадуктамі ў Польшчы каштаваў 53 рублі і 68 копеек. У Беларусі такі ж набор абышоўся ў 46 рублёў і 61 копейку. Выглядае, у Беларусі гэтыя прадукты каштуюць менш, але не ўсё так проста. Эксперыментатары ў відэа удакладнілі, што сыр, масла, тварог маюць меншую масу ва упакоўцы, што відавочна ўплывала і на іх цану. Як слушна заўважылі ў каментарах, эксперымент усё ж быў праведзены не без агрэхаў, бо нават курынае філе важыла ў беларускім кошыку на 100 грамаў меней. Пры гэтым заробак у Польшчы ў некалькі разоў большы, як у Беларусі, заўважылі каментатары да відэа. У Партугаліі на тэрыторыі тэматычнага парку дыназаўраў пабудавалі самую вялікую ў свеце дыяраму з кубікаў Лего, афіцыйна занесеную ў кнігу рэкордаў Гіннеса. Амаль 240 тысячаў дэталяў, тэрыторыя больш за 70 квадратных метраў і тысячы гадзінаў працы. Усё гэта ператварылася ў чароўны мініяцюрны горад. Відэа можна паглядзець у фэйсбуку Белсату і проста зараз на вашых экранах. Захвочваю падпісвацца на старонкі Белсату ва ўсіх папулярных сацыяльных сетках, калі для вас гэта бяспечна. Паўнейшая інфармацыйная карціна дня ў эфіры праграмы «Аб'ектыў» о 19 гадзіне. Я ж на гэтым з вами развітваюся, беражыце сябе і да сустрэчы.